Вітаю, гэта Белсад Зума, Віталь Бабін і сёння ў нас. Беларусы сталі больш выдаткоўваць грошай на ежу, а куды пераехаць жыць, каб атрымоўваць лепшы заробак? Угорскі міністр замежных справаў Петер Сіярто зноў прыехаў у Менск, будзе шукаць магчымасці наладжваць эканамічную супрацу. Чацвёртая гадавіна затрымання Сергея Ціханаўскага. Дзе вядомы блогер цяпер, якія правакацыі чыняць з ім у вязніцы ўлады? Астравецкі раён у лідарах па заробках сярод рэгіёнаў, а вось Салігорскі апусціўся ў гэтым рэйтынгу, хоць яшчэ і ўваходзіць у топ-5 найбагацейшых раёнаў Беларусі. Намінальны налічаны сярэдні заробак у Беларусі за мінулы месяц не дацягнуў да 2200 рублёў. Гэта да адлічэння падаткаў і збораў, таму на рукі працаўнікі атрымалі меней. Лідаруе з гэтым паказнікам традыцыйна Менск. Там у сярэднім атрымлівалі 2942 рублі. Найбліжэйшы да сталічных заробкаў Астравецкі раён. Дзякуючы працы на АЭС, там атрымлівалі толькі на 40 рублёў меней. На трэцім месцы з традыцыйна высокімі заробкамі Менскі раён, амаль 2650 рублёў. Дзякуючы нафтавай вытворчасці далей ідзе Рэчыцкі раён. За ім з улікам з заробкаў на Беларуськалі пяцёрку найбагацейшых раёнаў замыкае Салігорскі. У першую дзясятку, дзе сярэдні заробак вышэйшы за 2200 рублёў, уваходзяць Дзяржынскі раён, Жодзіна, Новаполацк, Смалявіцкі раён, Горадня ды Берасце. Адметна, што палову рэйтынгу займаюць тэрыторыі Менскай вобласці. А вось самыя малыя заробкі за красавік на Магілёўшчыне. У найбяднейшым з пункту гледжання заробкаў у раёне вобласці, Мсціслаўскім, у красавіку зараблялі ў сярэднім крыху болей за 1400 рублёў. Пра гэта ды не толькі размаўляем з бізнэсоўцам, аўтарам праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александром Кныровічам. Спадар Александра, вітаю вас. Дзень добры. Нягледзячы на тое, што заробкі растуць, за рысай беднасці у Беларусі пражывае ажно 330 тысяч чалавек. Гэта больш за 3,5% насельніцтва Беларусі. Як ацэньваеце гэтую лічбу? Я ацэньваю гэту лічбу, якая не мае дачынення ніякага да нашай рэальнасці. Гэта хлусня, і менавіта ў гэтым пункце наш Белстат падманвае метадалогію, і насамрэч у Беларусі значна большая частка насельніцтва жыве за гэтай самай рысай беднасці. Калі мы кажам пра тое, што цяпер вялікая колькасць даходаў беларусаў сыходзіць на закупку прадукцыі, на ежу, гэта каля 40%, дык вось у параўнанні з папярэднім кварталам гэтыя выдаткі павялічыліся ажно на 5%. Як вы ацэньваеце вось гэтую лічбу ў 40%? Но я ацэньваю гэта як адзнаку беларускаму рэжыму, таму што калі мы паглядзім на тое, што было 10 гадоў таму, то ў 2013 годзе савецкая Беларусь пісала аб тым, што ў нас гэта лічба стала трохі меней за 40%. І за 10 гадоў мы дасягнулі таго ж самага. Тая самая лічба, якая была амаль 40%, такая выдаткоўваецца на ежу. І тое, што калісьці яшчэ напрыканцы мінулага года было там 34 з нечым, а зараз зноў амаль 40%. Гэта гаворыць пра гэту самую беларускую стабільнасць. Канешне, у нас стабільнасць толькі ў тым, што Беларусь траціць асноўную частку свайго дахода менавіта на прадукты харчавання. Яшчэ адна лічба. Пражытковы мінімум у Беларусі цяпер складае крыху больш за 400 рублёў. Ці можна на гэтую суму людзям увогуле пражыць? Ну, я не ведаю, як людзі жывуць на гэтую суму, і тут ведаеце, як у старых жартах. Трэба прапанаваць тым людзям, якія напісалі, што можна пражыць за гэтую лічбу, пайсці паспрабаваць пражыць, заплаціць за тое ўсё, што патрэбна заплаціць, і паглядзець, наколькі кілаграм яны схуднеюць за гэты самы месяц. Гэта таксама лічба некая разліковая у кабінетах, не маючы дачынення да рэальнасці. Вось калі мы кажам пра тое, што пастаянна растуць заробкі ў Беларусі, разам з тым мы бачым пра тое, што вельмі шмат людзей знаходзяцца за рысай беднасці, бо гэтая статыстыка, якую падае Белстат, не адлюстроўвае рэальныя лічбы. Пра што гэта сведчыць? Пра нейкую схаваную інфляцыю ці, можа быць, пра яшчэ нейкія працэсы?
Ну так, гэта сведчыць аб тым, што, на жаль, статыстыка Белстата, якая заўжды была, ведаеце, дакладнай, яна была дакладнай, яна адлюстроўвала рэчаіснасць, паступова пачынае быць такой першай старонкай Беларусь сёння, і нам трэба нейкія ускосныя такія метады, каб разлічыць, а што ж насамрэч адбываецца. У нас разышліся статыстыка і рэальнасць жыцця беларусаў у Беларусі. Бачым разам з тым, што пераразмеркаваліся самыя багатыя раёны Беларусі. Цяпер вось калісьці Салігорскі раён, дзе знаходзіцца наш флагман прамысловасці Беларуськалій, апынуўся ўжо на 5-м месцы і на 4-м сярод рэгіёнаў. Ці гэта можна звязаць таксама з уплывам санкцыяў, як лічыце? Конечно, гэта такі, зноў патрэбна нам гаворыць пра нейкія ўскосныя метады, таму што зараз наша спадарня Качанова знаходзіцца ў Кітаі і гаворыць аб тым, што ў нас таваразварот паміж Кітаем і Беларусю такі ж самы, які быў у мінулым годзе, і трохі спадае. І ў гэтай статыстыкі мы бачым, што продажы калію ў Кітай амаль 2 разы скараціліся за астатні год. І таму гэта адбываецца таксама і на заробку ў Салігорскім раёне, але зноў патрэбна нам, ведаеце, рабіць нейкіх шмат крокаў і шмат вылічэнняў, каб разлічыць, а што ж насамрэч адбываецца. Но гэта ўплыў санкцый. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Дзякую вам. У Беларусь з афіцыйным візітам прыляцеў міністр замежных спраў Угоршчыны Петер Сіерто. Разам з сабой кіраўнік МЗС гэтай краіны прыхапіў і кіраўнікоў 24 вугорскіх кампаніяў. У Менску кіраўнік МЗС Угоршчыны паведаміў, што будзе наладжваць супрацу з Беларусю ў тых галінах, якія яшчэ не патрапілі пад санкцыі. Вашай увазе каментар віцэ-прэзідэнткі Інстытуту Глобсек Алены Кудзько. Ёсць жаданне прадэманстраваць Брусэлю, што, нягледзячы на ціск еўрапейскіх партнёраў, Будапешт і далей будзе працягваць сваю палітыку фактычна безлімітнай усебаковасці. І Сіярта зараз акцэнтуе, што вугорскія інтарэсы для Будапешта значна важнейшыя, чым агульнаеўрапейскія. Для іх гэта інструмент, з дапамогай якога можна таргавацца на еўрапейскім узроўні. Напрыклад, зараз на ўзроўні еўразвязу праводзяцца даволі важныя перамовы па пакетах дапамогі ўкраіне і адкрыцця афіцыйных перамоваў з Украінай па ўступленню ў еўразвяз. І вось менавіта зараз Будапешт таксама актыўна блакуе схемы пастаўкі ўзбраенняў, якія аплачваюцца з Еўрапейскага фонда міру. І гэта, канешне, вельмі абурае еўрапейцаў. Таксама у бліжэйшы час еўразвяз плануе пачаць перамовы з Украінай па ўступленню ў ЕС. Далікатнасць моманту ў тым, што Венгрыя будзе займаць пасаду прадсадніцтва ў еўразвязе з ліпеня. І да таго ж венгерскі прадстаўнік Олівер Варгелій з'яўляецца камісарам еўразвязу па пытаннях пашырэння. І ў іншых краін еўразвяза ёсць сур'ёзныя падставы падазраваць, што Венгрыя будзе спрабаваць запаволіць гэты працэс. Канешне, у кароткатэрміновай перспектыве узамен разблакавання дапамогі і працэсу перамоў з Украінай Вугоршчына хоча перш за ўсё разблакавання фондаў з еўразвяза, бо еўразвяз прыпыніў выплаты Вугоршчыне. І вось стратэгія Будапешта выступаць як жорсткі перамоўшчык і дэманстраваць, што саступаць яны не збіраюцца. Візіт у Мінск – гэта частка гэтай стратэгіі, але трэба падкрэсліць, што гэта ўсё ж такі даволі калібраваны крок. Мінск зараз не такі таксічны, як Масква. Але, як заўжды, у Будапешта таксама ёсць і гульня на будучыню. Будапешт, у прынцыпе, спрабуе сябе пазіцыянаваць як перамоўца паміж Расіяй і Захадам, дарэчы, паміж Кітаем таксама. І ёсць разлік, што, асабліва калі Трамп выйграе прэзідэнцкія выбары, перамовы могуць быць усё больш цікавымі і верагодным сцэнаром. Ёсць і практычны аспект. Канешне, ёсць магчымасць даведацца, што думаюць у Мінску і ў Расіі. Асабліва гэта актуальна пасля візіта Пуціна. Магчыма, ёсць спробы атрымаць нейкую новую інфармацыю, якой да гэтага часу не было. Лукашенко ўжо даўно кажа у пэўныя моманты, што трэба спрабаваць аднавіць адносіны з іншымі краінамі, у тым ліку адносіны з Захадам. Таму гэты візіт не выбіваецца з агульнай тэндэнцыі. І я думаю таксама, што
і Будапешт, і Мінск пагаджаюцца, што акно магчымасцей для гэтага можа прыйсці даволі хутка. Усё ж такі адбываецца шэраг выбараў і ў краінах Еўропы, і ў ЗША, і разлік на тое, што будзе больш і больш жадаючых размаўляць з Мінскам. Але, канешне, ёсць і практычныя моманты для Лукашэнкі, і гэта яшчэ і падстава папрасіць дапамогу, напрыклад, з аблягчэннем санкцый ці, як Сіярто ўжо паабяцаў, непрыняццём новых санкцый. Усе санкцыі ў развязе прымаюцца аднагалосна, то бок дастаткова адной краіны, каб заблакаваць увесь пакет санкцый. Будапешт гэта рабіў і ў мінулым таксама вельмі паспяхова. Яшчэ што можа рабіць адна краіна, любая краіна, гэта дамагацца, каб санкцыі мадыфікавалі. Напрыклад, яны могуць патрабаваць, каб канкрэтнае прадпрыемства ці канкрэтны чалавек былі выключаны са спіса. Гэта ўжо адбывалася на прыкладзе некаторых актораў з Расіі, і, магчыма, гэта будзе і стратэгія ў дачыненні Беларусі таксама. Суд Еўразвязу ў чарговы раз адхіліў пазоў Белавія аб адмене санкцыяў. Такім чынам, беларускія самалёты па-ранейшаму не будуць прызямляцца ў еўрапейскіх аэрапортах. Да таго ж, Белавія мусіць цяпер і аплаціць выдаткі на гэтыя суды. Пра іншыя падзеі ў Беларусі і свеце ў нашым дайджэсце. Польская прокуратура запытала еўрапейскі ордер на арышт былога суддзі Томаша Шмыта, які збег у Беларусь. Напярэдадні на арышт Шмыта быў выдадзены нацыянальны ордер. Інтэрпол таксама абвясціў яго ў вышук. У Польшчы ўжо расследуюць справу, датычную падазрэння суддзі ў шпіянажы. Новы спосаб спагнання пазыкаў прыдумалі ў Мазыры. Да жанчыны, што не аплаціла штраф за з'яўленне ў грамадскім месцы ў нецвярозым стане, судовыя выканаўцы прыйшлі проста на вяселле. Нявеста выплаціла 100 штрафных рублёў грашыма з вясельнага канверта, і маладыя ды госці працягнулі святкаванне. Польшча, на адрозненне ад Літвы і Латвіі, актыўна ўзаемадзейнічае з Беларуссю паводле лініі Інтэрполу. Пра гэта паведаміў прапагандыстам начальнік бюро Інтэрполу ў Беларусі Дзмітрый Мядзведзеў. Гэта датычыць асобаў, якіх шукаюць на запад Беларусі за забойствы, крадзяжы, махлярства, эканамічныя злачынствы і хабары. Паўночная Карэя запусціла прынамсі 150 паветраных шароў са смеццем праз мяжу з паўднёвай Карэяй. Яны ўпалі ў розных месцах па ўсёй краіне. Унутры былі пластыкавыя бутэлькі, батарэйкі, дэталі абутку і нават гной. Так у КНДР адрэагавалі на запуск агітацыйных матэрыялаў з тэрыторыі паўднёвай Карэі. Ужо больш за год няма ніякіх звестак пра палітзняволенага блогера Сергея Ціхановскага. Яго затрымалі роўна 4 гады таму на перадвыбарчым пікеце у горадні. Белсад паразмаўляў з былым палітзняволеным Глебам Гатоўкам, які разам з Сергеем знаходзіўся ў жодзінскай турме. Глеб, перадусім віншуем вас з вызваленнем. Дзякуй вялікі. Так. Хацелася б пачаць з таго, калі і дзе вы апошні раз бачылі Сергея Ціхановскага? Ну, бачыў я яго апошні раз у сакавіку гэтага года у турме жодзінскай. Падчас прагулак на калідорах проста. Як Сергей выглядаў? Што вы можаце пра гэта сказаць? Ну, калі параўноўваць з тым, што я бачыў яго на запісах ягонага канала, ну, калі ён быў на волі, то ён заўважна схуднеў, ну, вельмі моцна схуднеў. То я б яго не пазнаў, напэўна. Як думаеце, гэта звязана з кепскім харчаваннем ці з нейкімі іншымі прычынамі? Я думаю, гэта ўсё ўкупе. Ну, ён жа увесь час сядзіць адзін. Плюс дастаткова доўгі час ён праводзіць у ізалятарах, прычым у жудасных умовах, і калі холадна там было. І нейкі псіхалагічны стрэс пастаянны, таксама ціск такі. Усё сказваецца тое, што чалавек у стрэсе пастаянна знаходзіцца. Ці вам удалося заўважыць нейкі псіхалагічны стан на той момант у Сергея Ціхановскага? Ну, я з ім не кантактаваў асабіста. І з тых размоваў, што я чуў, калі ён нейкія дыскусіі ўступаў з адміністрацыяй, то ён выглядае адэкватна. То бок, трымае планку, там, ваюе з імі, стараецца. Там, па рэжыму
тое, што хоча адстойваць свае правы, якія ў ёй парушаюць. Пра парушэнне якіх праў у першую чаргу ішла гаворка, што вы пачулі з гэтых размоў? Яму ствараюць інфармацыйны вакуум, яго абмяжоўваюць у тым, што ёсць у амаль кожнага, зняволенага. Літаральна самыя простыя побытавыя рэчы, тыя рэчы, якія перадаюць бандэролю з волі. Вось, напрыклад, у яго ў камеры нават не было паперы, каб напісаць нейкую заяву, каб забраць свае ўласныя рэчы з рэчавага складу. Што датычыцца чутак, якія распаўсюдзіліся некаторы час таму пра нібыта смерць Сергея Ціхановскага, што вам пра гэта вядома? Ведаеце, мы пра гэта таксама даведаліся ўнутры са сваіх нейкіх там крыніцаў. Я думаю, гэта было зроблена адмыслова, з нейкімі мэтамі праверыць рэакцыю грамадства. Як лічыце, гэта ініцыятыва, якая сыходзіла зверху, ці гэта ініцыятыва менавіта адміністрацыі Жодзінскай турмы? Не, канешне, зверху, по-любому зверху. Проста такіх рашэнняў іх кампетэнцыі няма прымаць. У самой турме. Это, ўсё з дэпартамента ці нават вышэй. Самі палітвязні, вось і вы, калі там знаходзіліся, у вас была нейкая вера, спадзева на тое, што усе палітвязні маюць хутка выйсці на волю, што нешта адбудзецца, каб людзі пачалі выходзіць з турмаў? Ведаеце, я думаю, там палітвязні наконт гэтага пытання дзеляцца па свайму тэрміну. Калі у чалавека не так шмат гадоў, то ён хутчэй разлічвае, каб ён проста выйшаў, як кажуць, па званку. Вось калі тэрмін скончыцца, то так. Калі у чалавека ўжо там 8, 9, 15, 20 гадоў, вядома, ён трошкі разлічвае на гэта. Але зноўку, большасць, ось як мы абмяркоўвалі, большасць такіх людзей, яны не спадзяюцца на нейкія ўнутраныя перамены ў Беларусі. Хутчэй за ўсё яны думаюць, што гэта нейкі будзе глобальная развязка падзеяў ва ўкраіне ці нейкі знешні ўплыў на Беларусь. Нешта такое. Што сваімі, так сказаць, сіламі грамадства ў самой Беларусі эту сітуацыю не зможа так кардынальна змяніць без нейкага знешняга штуршка. Вы бачылі гэтую сітуацыю знутры, цяпер вы ў бяспецы. Што плануеце рабіць далей? Ці будзеце займацца таксама тэмай палітвязняў, ці проста будзеце жыць сваім жыццём? Не, я планую сваю ўсё ж такі неяк дзейнасць звязаць з палітычнымі працэсамі, якія праходзяць у Беларусі. Агулам бачу, што у вас досыць добры цяпер пазітыўны настрой. Жадаю, каб ён заставаўся з вамі. Дзякуй вялікі за размову. У гадавіну затрымання Сергея Ціхановскага мы празмаўлялі з ягонай жонкай Святланай Ціхановскай, дэмакратычнай лідаркай Беларусі. Я ўспрымаю гэту сітуацыю крышачку не так, як дзеці. Дзецям нашмат цяжэй. Мой старэйшы сын поўнасцю так абстрагаваўся ад гэтай тэмы, закрыўся, і тэма таты гэта табу. Але я сачу за ім, што ён, як і я, адмаўляецца ад жыцця, бо гэта як ты можаш жыць, як ты можаш там наслаждацца жыццём, калі твой папа ў турме, то бок яму нічога ніколі не патрэбна. Што табе купіць смачнага? Можа, нічога не патрэбна. Чаму? Бо а там у папы няма нічога. То бок такая логіка вельмі дарослая, і я хачу, каб яго было дзяцінства, але зараз такі перыяд. Малодшая дачка, яна, калі узгадваецца тата, гэта заўжды слёзы, так яна перажывае гэту боль. Яна піша шмат лістоў, таты ўжо больш за год няма ніякіх адказаў, але я тлумачу, чаму няма адказаў, што тату трымаюць у ізаляцыі, бо ён герой, што тата вельмі натхняе людзей, рэжым гэтага не хоча, і вось яна малюе яму малюнкі. Недавно быў дзень народжання у старэйшага сына, і яна яму намалявала, як мы гэты дзень народзінаў правялі. Я сама, гэта часцей за ўсё, ведаеце, думкі пасля працоўнага дня, увечары, калі можна сам з сабой паразмаўляць, парэфлексіраваць, і цяжка, сніцца вельмі часта мне Сергей, і пасля такіх вось сноў вельмі
на наступны дзень вельмі такая апатыя, канешне. На гэтым у нас усе навіны. Гэта быў Белсат Зум. Глядзіце нас па буднях адразу па выданні «Аб'ектыву». Ну а я, Віталь Бабін, развітаюся з вами. Добрага вечара.